Шмат хто лічыць, што святы прыдуманы не толькі для таго, каб адпачыць ад пасядзённай мітусні. Перш за ўсё, гэта магчымасць сказаць родным і блізкім самыя пяшчотныя словы. У адносінах да дня жанчын гэта не проста пажаданне. У сялякім разе сапраўдны мужчына паступіць інакш проста не можа. Святочнае мерапрыемства на гэты раз адкрывае выставу жаночых капялюшаў. Сваю калекцыю прадставіла старшыня беларускай гільдыі майстроў і рамеснікаў Святлана Гаўрыльчык. Экспанаты, якія на гэты раз можна было нават прымерыць, выклікалі непадробны інтарэс ва ўсіх удзельніц прыёму і, здаецца, надоўга стварылі добры настрой. Хоць казаць аб адсутнасці прыемных уражванняў не прыходзілася ўвогуле. У залі жанчыны, якімі можа ганарыцца ўся Гомельская вобласць, бухгалтар, крывелавод, актрыса, банкір, юрыст, старшыня сельваканкама і прафсаюзнага камітэта. Прыём ад імя аблваканкама – гэта яшчэ адна магчымасць падзякаваць кожную за іх справы. Ольга Кулінская з Ельска 2 гады таму ўзяла на выхаванне маленькую Вікторыю, якая ўсе 11 месяцаў свайго жыцця правяла ў доме дзіцяці. Здарылася гэта пад Новы год. Вельмі хацелася зрабіць для дзяўчынкі свята. У меня сваіх 2 мальчышкі, одному 11, второму 6 будет. Вот, они ее приняли абсолютно как свою. Это наша сестренка, они ее очень сильно ждали, потому что пока я собирала все документы, они ее ждали. И вот младший Матвей, он вообще, они ходят в один садик, и вот на улицу там где-то их выводят, он ее защищает, чтобы ее никто не обидел, никто не тронул. Об кожных запрошенных на прием можно рассказывать шмат цікавага и вартага для пераймання. Наставник математики Светлана Макаревич працуе у сярэдняй школе номер 67 города Гомеля. Свой працоўны стаж яна адлічвае за 1986 года, калі пасля заканчэння Гомельскага дзяржаўнага ўніверсітэта па размеркаванні трапіла ў Будакашалёўскі район. Кажа, што ніколі не падлічвала дакладную колькасць сваіх выпускнікоў, але ганарыцца ўсімі. Дарэчы, навіну аб тым, што іх настаўніцу запрасілі на урачысты прыём, вучні сустрэлі апладысментамі. Я ні адзін дзень не пажалела, што я пайшла работаць у школу, і іменна много работы, работаю з дзецьмі многа і ўдзяляю гэтай рабоце многа времени. И могу сказать, что я правильно выбрала свою профессию жизненную. И пока дети меня стараются радовать всегда. Гэты дзень для кожнай з удзельніц урачыстага прыёму стаў своеасаблівым дадатковым выхадным. Святочнае шампанскае, падарункі і музычныя нумары. Яны сапраўды цудоўная палова чалавецтва, якую любіць за мудрасць, цеплыню і пяшчоту. Алексей Сінцеров, Евгений Макеенко, Тэлерадыёкампанія Гомель.